Незабыўны тыдзень правялі аматары беларускіх традыцыяў. Найлепшыя майстры з вёскі Неглюбка, што на Гомельшчыне вучылі ўсіх ахвотных тэхналогіі ды сімволіцы ткацтва. Тутэйшая ткацкая традыцыя – нематэрыяльная культурная каштоўнасць Беларусі. Самое галоўнае не той кавалачак тканіны, который кожны з сабой павязе, уласна затканы ў Неглюбцы, а гэта веды і адчуванне вось гэтага самага роднага, блізка і гонар за гэта, бо гэта все-таки высокая культура, высокамастацкая, высокадухоўная. Сёлета майстры з усёй Беларусі дзяліліся сваімі сакрэтамі. Таму не дзіўна, што нават у тых, хто ўпершыню сеў за кросны, усё атрымалася. Гэта ўжо трэці летнік, зладжаны веткаўскім музеем стараабрадніцтва і беларускіх традыцыяў. Праграма надзвычай насычаная. Тут і майстар-класы ў снаванні, навіванні і накіданні традыцыйных кроснаў. І вывучэнне беларускіх арнаментаў ды розных тэхнікаў ткацтва, а таксама майстар-класы ў вырабе жаночых аксесуараў. Можна рабіць палатно на нейкія там накідкі, на паланціны, на шалікі, калі ласка. Гэта будзе фурор і гэта будзе проста ваша адметнасць. Можна ткаць палатно, якое потым пойдзе на нейкую там вот зараз такое страшна моднае слово шопер. Калі ласка, вы будзеце самым модным. Модным быць хоча шмат хто. На летнік прыязджаюць як з розных куткоў Беларусі, так і беларусы замежжа. Як дзеці, так і дарослыя. Як жанчыны, так і мужчыны. Першапачаткова ткацтва было як жаночым, так і мужчынскім заняткам, нават пераважна мужчынскім. Больш таго, што гэта нелёгкая справа насамрэч, гэта патрабуе вялікіх фізічных высілкаў. Ну так здарылася з цягам часу, што пастаянныя войны на тэрыторыі Беларусі былі, і мужчыны пастаянна адыходзілі. У гэтыя хвіліны летнік завяршаецца. Цяпер удзельнікі бавяцца на этна-вечарыне, пасля якой традыцыйная лазня з венікамі. Калі вы маеце жаданне наведаць такі летнік, то рэзервуйце месца на жнівень наступнага года. Вольга Старасціна, Белсат.